Анатоль Сербантовіч, беларускі паэт з Магілёўшчыны, аўтар чатырох паэтычных зборнікаў. Трагічна загінуў у Менску ў 1970 годзе. Паэту было 28 гадоў. Анатоль Сербантовіч. Упаду, упаду, на лугу ці палетку, і вясною зайду, самай простаю кветкай, будуць зоры цвісці, будуць пець за гарою, будуць людзі ісці ля мяне, нада мною. Пырснуць росы ў дажджы на чырнявых і русых, хтось ка мне падбяжыць, возьме цёплыя рукі і мяне у расе, покуль плавіцца ранак, панясе, паднясе, сарамлівай, каханай, салавей прапяе урачыстыя гімны, у руках у яе я завяну, загіну.